Еўрарадыё.FM. Прывітанне, паважаныя слухачы. Гэта прамы эфір Еўрарадыё. Я Алексей Карпека. У нас у гасцях Яўген Калмыкоў і пісьменнік і журналіст Северын Квяткоўскі. Добрый день. Сёння мы паразмаўляем з Северынам і Яўгенам, абмяркуем, так мабыць, яго новы раман «Каларадская пушча». Кніга напісана ў неасабліва папулярным для Беларусі жанры сатырычнай фантастыкі постапакаліпсісу. Грошы на яе выданнем збіраліся краўдфандынгам, было сабрана 1600 рублёў, калі я не памыляюся, і яшчэ засталося крыху менш за суткі да заканчэння краўдфандынгу, і вы можете паўдзельнічаць у жыццядзейнасці беларускай літаратуры і ахвяраваць грошы вось на новую кнігу. Ну, не ахвяраваць, а падпісацца. Падпісацца, так, ахвяраваць і атрымаць за гэтыя грошы новую кнігу. Завязка ў рамана, наколькі я мог зразумець, даволі простая. Прайшло 30 год пасля нейкай катастрофы, воды акіяну ўзняліся на 199 метраў, Мінскае ўзвышша ператварылася ў архіпелаг, сам горад падзяліўся на супрацьлеглыя лагеры, Менскі горад-герой. Яшчэ адна частка жыхароў пасля катастрофы перабралася на самыя аддаленыя выспы, дзе ўтварыла свой горад. І вось у нейкі момант жыхары гэтага далёкага горада, які называецца «Добрае месца», адпраўляюць у горад-герой свайго выведніка па мянушцы Дзікун. Калі хаце даведацца больш, купляйце і чытайце новую кнігу. Северын, вось у вашым рамане людзі жывуць на выспах пасля патопу. Краіна апынулася пад вадой, дзяржавы як такой не існуе. Што здарыцца вось з Мінскам пасля патопу? Што там будзе адбывацца? Ну, я ўзяў гэтую форму, каб пакінуць беларусаў самімі сабой. То есть там не просто вода, там асаблівасці клімату не дазваляюць перасоўвацца, ну, вельмі цяжка перасоўвацца паміж тымі выспамі. То есть фактычна Менскае ўзвышша ізаляванае, і вось засталіся людзі, нашы фактычна сучаснікі, праз 30 гадоў, і я іх развёў па розныя бакі, скажем, менталітэту, і як я это уяўляю сабе. І вось як яны варяцца в сваіх грамадствах, пра што думаюць, як камунікуюць паміж сабой. В прынцыпе, это все адбываецца тут і цяпер в нашы дні, але мы все змешаныя. Я просто ідэалізаваў пэўную сітуацыю. А Яўген, дарэчы, адзін з першых людзей, які цалкам прачытаў роман. На мне сделали эксперимент. Я тот, кто прочитал этот роман. И як вам? Ага. Ну, это похоже было на сон. И город я теперь наверняка воспринимаю, Минск, как-то по-другому. Но вот Северин принес сегодня карту местности нашего города, когда его после великого выбуха, который отбылся 30 лет тому назад, залило на 199 метров водой. И в результате мы имеем, значит, город-герой, имеем Новая Земля, имеем Менск, ну еще имеем места, где обитают анархисты. Ну и еще есть бандиты, там разные периферийные территории. При этом всем, кроме того, что город залило водой, это еще и радиация, мутация. В воде обитают новое зверье. Ну, это не зусім радиация. Ну, а что это? Просто не хочется спойлерить. Там это ж все завязано на пэўны продукт. Так завтра уже релиз. Чего? Можно и спойлерить. Релиз будзе крыху пазней, тому што трэба яшчэ зрабіць электронную версію. І вось тады ўжо першыя ахвочыя чытаць у электронным выглядзе, яны атрымаюць это літаральна ў канцы месяца ўжо эту магчымасць, а тыя, хто захоча мець папяровую версію, яны атрымаюць магчымасць чытаць праз канцы чэрвеня, напрыклад. Не, радыацыі тут няма абсалютна. А вадзяныя зайцы? Вадзяныя зайцы ўтварыліся, увогуле все дыфузіі з прыроды, яны звязаныя
Крысы с крылами. іншым прадуктам. Пацуки с Яны крылами. звязаны з іншым прадуктам, вакол якога, в прынцыпе, будуецца сюжэт. Я не хочу спойлерить просто. Але калі вы прочитали... Но я могу. Калі вы прочитали, просто не заўважылі, ну, там радыяцыя, ну, карацей, это не галоўнае. Я гэты звяр'ё жахліва, я яго зрабіў просто для таго, каб было зразумела, чаму яны не перасоўваюцца паміж гэтымі выспамі. То есть яны перасоўваюцца, але з вялікімі цяжкасцямі. То есть, в прынцыпе, все галоўнае адбываецца ў Менску, горадзе героя. Вось. І вот мне вельмі цяжка тут тлумачыць, таму што і заспойлерыць не хочется, і зацікавіць патэнцыйных чытачоў хочется адначасова. Но каждая страница – это набор архетипических ситуаций и архетипических персонажей, так или этак связанные с Белоруссией и ее будущей. Хаця слова «Беларусь» там нема. Нема, кстати. І там нема, наўмысна я зрабіў так, каб актуалії цяперашнія беларускія, яны былі архетыпічнымі не толькі для Беларусі. Таму што вось гэты грамадствы інфантыльныя, скажем так, грамадствы, якія не адказваюць за сябе, ну я ўжо заспойлерыў, да? Гэта звычайная рэч па ўсім свеце. І я, в прынцыпе, спадзяюся, што калі гэта кніга будзе моя перакладзеная на іншыя мовы, там сябе пазнаюць людзі і нават з іншых кантынентаў сваіх. Ну, вообще там и Тросянка. Ну, Тросянка, в городе героя, поверьте, Тросянка, в городе героя, я не раз лежал в лекарнях, и поверьте, что вот это абсолютно реальная мова простонародная. И то люди, якія у горадзе стараюцца размаўляць па-расейску, расслабленыя вот, лекарнік или люди на расслабоне, яны все пераходзяць на Тросянку. То есть масштаб Тросянкі нашмат большы ў самім Менску, чым гэта можа здавацца, калі ты рушыш, ну, слухаеш людзей у краме ці ў тралейбусе, там у Чыжоўцы, напрыклад, ці на аўтазаводзе. Северин, о чем это произведение, о чем этот роман? Гэта сатыра на сучаснае беларускае грамадства, на яго некалькі тыпаў. Таму што вось у горадзе героя ёсць, напрыклад, гета. І высвятляецца, што это самае яркае і жывое, што ў прынцыпе там ёсць. Але з іншага боку я прыдумаў, я доўга разважаў на тэму, як можна жыць в абдрапанай рэальнасці, шэрай будзённасці, в аднастайнасці і жыць і радавацца. Я прыдумаў такі варыянт без наркотыкаў і без алкаголя, як это можа быць. Я такі прыдумаў варыянт, які бліжэй, в прынцыпе, да наркотыкаў, але не шкодны для здароўя. Веганы, да? У маёй кнізе няма барацьбы за выжыванне. Там ніхто не хварэе. Ну, правда, гэта нехварэнне мае адваротны бок, не будзем спойлерыць. Там не трэба змагацца за ежу, напрыклад. Там не трэба змагацца ввогуле за рэсурсы. Там адзіны рэсурс гэта здабываюцца в горадзе героя, каб у Менску, які падобны там да заходняй краіны, да, каб адтуль здабываць нейкія рэчы раскошы. І все. І весь контакт, в прынцыпе. То есть адзін адному, Так, и еще раз, о чем этот роман? Гэты роман про тое, што людзі, якія не хочуць ніякіх змен, перамен, яны па-свойму шчаслівы, і якім бокам гэтае шчасце ім пасля можа вылезці. И вот был Великий выбух, была вода, была... Великий выбух, до речі, там тлумачыцца, адкуль ён. Там летел, короче, метеорит. Летел он, его хотели перенаправить на Америку, однако не очень произошло там с этой корректировкой, и он лупанулся недалеко от нас, на востоке. На восток от мяжи Беларуси. Да. И в связи с этим, как дополнение к этим катаклизмам, пришла большая вода. И вот весь этот ужас ты погрузил, значит, наш город, чтобы... И просто у меня впечатление было, после того, как я прочел роман, что
после всех этих катаклизмов мы, жители города Минска, остались на том же самом месте, на каком мы и сейчас и находимся. Так? Па-перше, яны там аднаўляюць інтэрнэт праз 30 гадоў, і там будзе свята, плануецца рок-канцэрт з гэтай нагоды. Да, рок-канцэрт. І пры прынцыпе просто рэалізоўваецца тое, што нам, напрыклад, зараз у Беларусі пры ўладзе людзі з горада-героя. І яны замінаюць менчукам нармальна жыць, нармальна адпачываць. Ці наадварот. Не, у іх все нормально, да? То есть, напрыклад, каля палацу спорта там такія сталы все лето стаяць. Там жыхары горада-героя адпачываюць з раніцы да вечара, ім ніхто не замінае. Там 2 ОМОНаўцы можна пабачыць, і то не заўжды. А ў верхнім горадзе, дзе адпачываюць менчукі, там, каб трапіць на джаз, напрыклад, там часам трэба, каб праз металашукальнікі прайсці. Таму я просто іх развёў, гэта грамадства. Как правое и левое полушарие. Каб яны жылі, адзін аднаму не заміналі, але пры гэтым не буду спойлерить, потому что есть финал, и в финале все... Так в финале, я не понял, они объединились или нет? Я не буду казаць. Мне Евген распавядаў, што у кнізе неяк зменяцца адносіны паміж беларусамі і бульбай. Што гэта будзе? Ну, скажем так, есть вот такое новое место, вось оно, да, то бок, вось это Менское узвышше, рэшткі яго, да, вось тут Менск, ну, і падзелена, да. Так, тут у нас вот Могилёвщина, а тут уже усход Витебской области. Вот тут новая земля. Ну, это то, что засталось. Вот отсюль з Менску сюды перабралася група людей, якія не хотели во всех этих разборках удзельнічаць у прынцыпе. Дык вось, у іх тут бульба забароненая. Першакласнікам показываюць бульбу раз в жыцці і кажуць, ніколі в жыцці не кранайцеся яе. Ее показывают и плод, и корнеплод, и кветочку. Обыходьте, не дай бог, вы просто обыходьте. Вот, это одиное, что першоклассники докладывают. Шварценеггер перед Калифорнией тоже выступал, говорил, ни в коем случае не ешьте русскую бульбу. И высветляется по ходу сюжета, что, сапраўды, калі бульба трапляе ў пэўную апрацоўку, яна можа ўплываць пасля больш моцна на людзей, і яны себе пачынаюць паводзіць сябе крыху не так, як запланавана было природой. Ну и вообще это такая силища бульба, что она как положительно, так и отрицательно может нести как разрушительное для организма, так и наоборот. Ну и само слово колорадское после 2014 года оно было крыху іншы сэнс. Да? То есть колорадская пушча это ввогуле цішотка, придуманая дизайнером Артуром Вакаровым, які рабіў мне вокладку кнігі. І ён придумаў ее в 2011 годзе. Калі жарт быў зразумелы толькі беларусам, Каларадская пушча, Беловежская пушча, 2014 год, Каларадка, гэта уже мае грамадска-палітычнае значэнне, там шырэй філасофскае, і тут яно таксама пераплетаецца. Хаця наўпростав, яшчэ раз кажу, наўпроставых асацыяцый сучасным днём толькі адна. Людзі ў Менску да выбуха ідуць у падполле, таму што яны чакаюць Трэцюю сусветную вайну, але не ведаюць, на чыім баку будзе генералітэт беларускі. Дзякуй, Северын. Але нам уже трэба скончыцца. Дзякуй, што завіталі да нас у эфір. Удзельнічайце ў краўдфандинге і дапамагайце беларускай літаратуры. Дзякуй вам. Ладно, продолжим в таком случае после эфира. У меня есть шмат пытанняў. Всяго найлепшага. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.